Эй, на вуліцах чуткі, што ты хочаш стаць галоўным, альтовы, але гэтаму не бываць, пакуль скрыпічны з басовым у доле. Што ўвогуле за імя, альтовы? Можа, ты носіш панчохі пад кросы і фарбуешся ў ружовы? А, не, ўсё не так. Проста калі выбіралі імя, зразумела, адразу было, што ты толькі альтэрнатыўна здольны. Ты думаў, назваўшыся до, атрымаецца выйсці на першае месца? Ха, у нармальных ключах твая до будзе нават не з текстай. Ты нішто, ты пустэча, так, толькі кварты ці квінта, бесхарактарны, марны, бо нечым табе нас здзівіць. Ты як дзірка. Бачу слёзкі твае, калі кажаш, я патрэбен віяланчэлі, трамбону. І правільна плачаш. Адзін струнны, адзін духавы. Гэта бомба. І папулярным ты ніколі не станеш, як Фабі Моль пры ключы. Думаў, што пазіцыя ў цэнтры стана рашае, прабач, але месца ў цэнтры засі. Так, ты ўсё слушна пачуў, небарака, но то любая настане важней за цябе. Всё таму, што твой рэп – гэта калька, і ты не патрэбен ні нам, ні папсе. Ты колькі заўгодна лічы сябе MC, і малюй свае вертыкальныя вусікі, даўно бачна было, і ўслых назавуць усе альтовы, твая спета ўжо песенька.